Тэрміновае закрыццё мяжы, што насамрэч хаваецца з афіцыйнымі словамі пра тэхнічныя прычыны. Шакуючыя падрабязнасці спецаперацыі на беразе возера пад Расонамі. Колькі сілавікоў прыйшлося задзейнічаць. Губазік раптоўна адрапартаваў пра затрыманне ў Мінску. Разборкі паміж сваімі за сферы ўплыву. Чыноўнікі тонка і цынічна паздзекаваліся з Лукашэнкі. Чаму дыктатар павёз у палац незалежнасці карову? Як прапагандыст паверыў у сваю прапаганду і застаўся без пайкі. Субота. Добрый дзень. У нас на канале навіны пра Беларусь і наваколле. Пачынаем. Латвія часова закрыла мяжу з Беларуссю. Пра гэта паведаміў міністр унутраных спраў краіны Яніс Домбрава. Ён апублікаваў кароткае паведамленне. З тэхнічных прычын латвійска-беларуская мяжа закрытая. Просім скарыстацца іншымі маршрутамі тых, хто яшчэ не вярнуўся ў Латвію. Пакуль афіцыйна гаворыцца менавіта пра тэхнічныя прычыны. Аднак яшчэ напярэдадні кіраўнік латвійска МУЗ заклікаў сваіх грамадзян устрымацца ад паездак у Беларусь, спасылаючыся на пагрозы бяспецы ва ўмовах, як ён выказаўся, гібрыднай вайны з боку Беларусі. Да гэтага часу паміж дзвюмя краінамі працягваў працаваць толькі адзін пункт пропуску. Рашэнне пра закрыццё прынялі на фоне рэзкага росту колькасці спробаў нелегальнага перасячэння беларуска-латвійскай мяжы мігрантамі. Сілавікі Лукашэнкі пахваліліся, як праводзілі спецаперацыю на беразе возера пад Расонамі. Што ж такого здарылася? Можа, пранікла якая дыверсійная група з Расіі ці, не дай Божа, з суседняй Латвіі? Ды не, гэта ўсё дзеля таго, каб разагнаць нефармальны турыстычны злёт беларуская вясёлка. Паводле звестак міліцыі на беразе адпачывалі 277 чалавек, у тым ліку 26 дзяцей. А вось разганяць іх прыехалі адразу 133 сілавікі, з якіх 89 былі байцамі АМАП. Для ўдзельнікаў нават выдзелілі 3 аўтобусы, каб даставіць усіх у раённы дом культуры для разбіральніцтва. Пасля рэйду міліцыя склала каля 70 адміністрацыйных пратаколаў. Затрымалі і адміністратараў тэлеграм-чата, праз які, паводле версіі сілавікоў, арганізоўваўся гэты злёт. Прапаганда спрабуе падаць усё як барацьбу з нейкімі сектамі, экстрэмістамі і пагрозай для дзяцей. Але калі паглядзець на лічбы, узнікае іншае пытанне. Ці сапраўды для разгону людзей з намётамі і гітарамі трэба было праводзіць аперацыю амаль вайсковага маштабу? Падобна, што ў сучаснай Беларусі без дазволу дзяржавы ўжо нельга збірацца нават на беразе возера. І калі так пойдзе далей, дык хутка і на вяселле ці пахаванне давядзецца спачатку атрымліваць афіцыйны дазвол. Тым часам сілавікі заявілі пра ліквідацыю канала нелегальнай міграцыі. Як паведамілі ў МУЗ, у Мінску затрымалі 4 выхадцаў з Блізкага ўсходу, якія на працягу 2 гадоў арганізоўвалі незаконны ўезд і транзіт замежнікаў праз тэрыторыю Беларусі. Паводле версіі Губазік, яны дастаўлялі грамадзян краін Паўднёвай Азіі з Расіі ў Беларусь, а пасля дапамагалі ім перасякаць дзяржаўную мяжу па-за афіцыйнымі пунктамі пропуску. Используя личные автомобили, доставляли их в Минск, а при необходимости организовывали переход государственной границы вне установленных пунктов пропуска, через лесные массивы и реку. В мае-июне текущего года злоумышленники организовали незаконный въезд и пребывание в столице не менее 19 граждан Афганистана. Свои услуги они оценивали в $150–400 за рейс. В отношении правонарушителей возбуждено уголовное дело, избрана мера пресечения в виде заключения под стражу. Им грозит до 5 лет лишения свободы. Праўда, эта гісторыя выклікае нямала пытанняў, бо ўжо 5 гадоў еўрапейскія краіны абвінавачваюць рэжым Лукашэнкі ў тым, што ён сам арганізаваў каналы нелегальнай міграцыі і выкарыстоўваў іх як інструмент ціску на Еўрасаюз. І вось цяпер там раптам заўважылі нелегальных перавозчыкаў ужо ўнутры Беларусі. Дык што это? Сапраўдная змена палітычнага курсу? Ці проста барацьба з тымі, хто вырашыў зарабляць на міграцыі без высачайшага дазволу? Расія жорстка абстраляла Кіеў балістычнымі ракетамі. Ёсць загінулыя і дзесяткі параненых. У ноч на суботу, 1 жніўня, расійскія войскі нанеслі чарговы масаваны ўдар па ўкраінскай сталіцы. Паводле апошніх звестак загінулі як мінімум 9 чалавек, яшчэ не менш за 28 атрымалі раненні.
Паветраныя сілы Украіны паведамілі, што Расія прымяніла па Кіеве балістычныя ракеты. Паводле маніторынгавых каналаў сярод іх былі і ракеты тыпу «Цыркон». Яшчэ перад ракетным ударам расійскія войскі атакавалі горад і вобласць рэактыўнымі беспілотнікамі, а пасля запуску балістыкі дроны зноў накіраваліся ў бок Кіева. У выніку абстрэлу ў розных раёнах украінскай сталіцы ўспыхнулі пажары. Пашкоджаныя жылыя дамы, аўтамабілі хуткай дапамогі і тэрыторыя кінастудый. На месцах удараў працуюць ратавальнікі і медыкі. Лукашенко зноў падзяліў свет на сяброў і не сяброў. На гэты раз он павіншаваў народ Швейцарыі з нацыянальным святам, днём утварэння швейцарскай канфедэрацыі. Не кіраўніцтва краіны, а сам народ. Менавіта так апошнія гады афіцыйны Мінск звяртаецца да дзяржаў, якія лічаць недружалюбнымі. У сваім віншаванні Лукашенко заявіў: Беларусаў і швейцарцаў, акрамя асабістых сувязяў, аб'ядноўваюць талерантнасць і імкненне вырашаць усе пытанні мірнымі сродкамі. Гэта стварае спрыяльныя ўмовы для рэалізацыі патэнцыялу двухбаковага супрацоўніцтва ў розных галінах на прынцыпах узаемных даверу і павагі. Сёння ўжо абсалютна відавочная бесперспектыўнасць палітыкі штучных абмежаванняў кантактаў паміж людзьмі і дзяржавамі. Гучыць даволі іранічна, калі ўспомніць, што менавіта рэжым Лукашэнкі сам ізаляваў Беларусь ад Еўропы, а Швейцарыя ўваходзіць у спіс краін, якія Мінск называе недружалюбнымі. Больш за тое, менавіта швейцарскія ўлады дапамагаюць кантраляваць выкананне санкцый супраць Беларусі і Расіі. Атрымліваецца, што і для недружалюбных краін у Лукашэнкі заўсёды знаходзяцца цёплыя словы. Праўда, толькі ў святочных віншаваннях. Падчас паездкі на Берасцейшчыну Александр Лукашенко пабываў на жніве, наведаў прадпрыемства «Савушкін прадукт» і, як гэта часта бывае, не ўтрымаўся ад незвычайных заяў. Спачатку ён даў зразумець, што кіруе не толькі краінай, але і надвор'ем. Ну, я не ожидал, что такая будет жара, но если очень жарко, то не я виноват, а губернатор Петр Александрович Пархомчик, который просил: дайте мне солнце. Ну, на тебе солнце, вот я 2 дня в Брестской области, жарко, сейчас уже просит, чтобы прохладнее было. Я говорю: подожди, я еще не созвонился. Але галоўны сюрпрыз чакаў яго на малаказаводзе. Там Лукашэнку падарылі скульптуру каровы ў натуральную велічыню. І, здаецца, ягоныя чыноўнікі знайшлі вельмі тонкі спосаб падкалоць свайго кіраўніка. Бо адбываецца это на фоне сапраўднай катастрофы ў беларускай жывёлагадоўлі, дзе штогод без усякіх эпідэмій гінуць дзесяткі тысяч кароў і цялят. І менавіта мадэль кіравання, якую дзесяцігоддзямі выбудоўваў Лукашенка, называюць адной з галоўных прычын этой сітуацыі. Аднак сам ён падарунак прыняў з задавальненнем і паабяцаў паставіць яго ў палацы незалежнасці. Мы хотим, чтобы вы вот эту приняли у нас дар, эту корову. Мы в нее вложили все. И красоту, и теплоту. Красавица. Ну, на Савушкина продукт похоже корову. Во дворец независимости поместим. Там у нас есть зубр Пархомчика, а с другой стороны корова будет, обещаю. И ты немножко, Саша, не совсем точно сказал. Я почему преклоняюсь перед этим животным? Не потому, что мать была дояркой, что я умею доить коровы и прочее. Ценю, люблю их, и у самого небольшая ферма сейчас есть. Это героиня. Сімвалічны падарунак атрымаўся вельмі красамоўным, бо сёння карова ў Беларусі сапраўды выглядае як герой. Праўда, герой, які вымушаны выжываць у сістэме, створанай тым, каму гэтую статую і ўручылі. Кажуць, галоўнае правіла прапагандыста – ніколі не веру тое, што сам распавядаеш. Але латвійскі блогер Максометр падобна вырашыў праверыць гэта на ўласным досведзе. Некалі ён актыўна праслаўляў рэжым Лукашэнкі, пераехаў у Беларусь і распавядаў, як тут усё цудоўна, а цяпер раптам пачаў скардзіцца. Я, гражданин Латвии, переехал из Латвии в Беларусь, считая на новое место, меня здесь никто не ждал. Понимаете, купил дом без воды, без туалета. Ну, слава богу, сделал уже и воду провел, и туалет сделал, и так далее. И я очень, скажем так, честно говоря, положа руку на сердце, я очень надеялся, что вы это оцените. То есть вы оцените то, что я переехал из Латвии в Беларусь, что я на вашей стороне. Понимаете?
В результате, после моего переезда, значит, в Беларусь, ваша финансовая поддержка меня как блогера снизилась практически до нуля. И потом вы говорите: Максометр, давай еще. Что давай? Что давай еще? Где ваша отдача? У Беларусі Максометр пераехаў у 2023 годзе. Да гэта на сваім канале ў YouTube ён падтрымліваў Лукашэнку і Пуціна, а пасля пераезду рэгулярна расказваў, нібыта ў Латвіі ўціскаюць рускамоўных. Паводле звестак СМІ, на радзіме ён таксама быў вядомы як злосны неплацельшчык аліментаў. Хто менавіта, паводле яго слоў, перастаў фінансаваць прапагандысту, ён не ўдакладніў. Але, здаецца, галоўны ўрок гэтай гісторыі просты. Калі занадта паверыш ва ўласную прапаганду, можна нечакана застацца без зарплаты. На этом у нас усе навіны. Калі вы ў бяспецы, стаўце падабайкі, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі, пішыце ў каментарах, што вы думаеце пра гэтыя падзеі. І да сустрэчы раніцы. Жыве Беларусь!